Александр Лукашенко ў Маскве кажа пра гарантыі бяспекі і небывалы эканамічны ціск. Ці прайшла Беларусь кропку незвароту ў здачы суверэнітэту і ці засталося ў дыктатара хоць штосьці, што ён яшчэ не прадаў Крамлю. Рэпетыцыя вайны, раптоўныя праверкі і позвы сярод ночы на Гарадзеншчыне. Навошта беларускае войска трымаюць у стане перманентнага стрэсу і ці азначаюць маштабныя вучэнні падрыхтоўку да рэальнага канфлікту. Сёння ў прасвеце аналізуем логіку павольнай акупацыі разам са Змітром Міцкевічам. Прытанне, Змітер. Вітаю. І нашым каментатарам, гісторыкам Евгеном Красуліным на сувязі праз Zoom. Прывітанне, гаспадар Евген. Вітаю, шановне господарство. Коллеги, давайте пачнем ад сенсацыйнага відэо, я думаю, так? Расійскі дрон «Шахет», дрон «Камікадзе» ляціць над Гомелем. І адразу пракаментуем, як гэта Лукашенко ось у Маскве на нарадзе найвышэйшага савета найвышэйшай рады саюзнай дзяржавы Расія і Беларусі, а над Гомелем лётаюць расійскія ударныя дроны. Зміцер, на твою думку, як вайсковага каментатара, ці гэта выпадкова, што над Гомелем, ну бо тэрыторыя Беларусі даволі вялікая. Навошта над Гомелем дасылаць расейцам дрон супраць Украіны? Ён мог бы абліцець Гомель. Зноў жа, гэта з той жа падобна рубрыкі пра тыя самыя рэтрансляторы, пра якія выкарыстоўваюцца з тэрыторыі Беларусі для наведзення расійскай беспілотнай авіяцыі, для перадачы дадзеных. І падобна, што гэта пабочныя эфекты. Таму тут яны па рэтрансляторах летяць. Так. Тут хутчэй проста, што таксама. Гэта не тое, што яны метанакіравана хацелі, каб ён там пралецеў, але таксама мы бачым, што ў іх не ўсё добра часам з сувязю, у іх узнікаюць там праблемы. Ну, вось гэта пабочныя эфекты таго, калі ты падтрымліваеш агрэсара ў вайне супраць суседняй краіны, ну, цябе могуць і такія рэчы здарацца. І таму тут, ну, гэта тыя рэаліі, з якім даводзіцца зараз сутыкнуцца всему насельніцтву Беларусі, па той прычыне, што рэжым Лукашэнкі все больш уцягваецца ў гэтую вайну і все больш спрабуе вцягнуць у яе людзей. Так, спадару Евгенія, ну, Гомель гэта другі паводле памеру горад у Беларусі, гэта, ну, амаль што над Менскам гэтыя дроны так лётаюць. На вашу думку, вось крыху канспіралогіі, прабачце, я не вельмі люблю канспіралогію, але от крыху канспіралогіі. Ці гэта выпадкова, што вот в дзень, калі Лукашенко прилетеў у Маскву і сустракацца з Пуціним, менавіта ў гэты дзень, пасля вялікага перапынку, дронаў не было, і вось гэтыя дроны, а кажа, што нават больш, чым адзін быў шахет над Гомелем, з'явіліся над Гомелем. Ваше меркаванне. Ну, я таксама не вельмі люблю канспіралогію, таму хутчэй пагаджуся з Змітром, які казаў, што гэта, ну, хутчэй такі эксцэс выканаўцы. Я сам служыў у савецкім войску ў свой час, цудоўна уяўляю, як гэта можа быць, там, твою маць, куды ты яго павёў. Ось, і не думаю, што гэта вось такое супадзенне. Іншая справа, што такіх эксцэсаў будзе, я думаю, далей болей, па меншай меры, ну, не скароцяць цэны. Тым больш, што справа ідзе так да сур'ёзнага развіцця падзеяў, тут ужо без усялякай канспіралогіі, і зноўку для нас, скажам, вось такія выпадкі, яны могуць падацца чымсьці далёкім, цёплым і лямпавым. Бо, судзячы па рыторыцы, якая даносіцца з таго ж Крамлю, і не толькі адтуль, цэль ужо не толькі Украіна, але і іншыя краіны, блізкія да Беларусі, што можа прывесці Беларусь да вялікай вайны. І вось пытанне таго, ці раптоўныя, доўгатэрміновыя, небывалыя в гісторыі Беларусі праверкі баявой гатоўнасці беларускага войска, так? Мабілізацыя рэзервістаў, каб папоўніць брыгады. Мы пра гэта яшчэ паразмаўляем. Ці гэта звязана з гэтымі пагрозамі Крамля і з пэўнай эскалацыяй? А цяпер давайте паглядзім свежае відэо. Толькі што Лукашенко выступіў на паседжанні вышэйшага дзяржаўнага савета саюзнай дзяржавы. Давайте паслухаем цалкам ягоны двуххвілінны фрагмент і адразу пракаментуем. Текущей международной ситуации на фоне напряженной обстановки, прежде всего на западных рубежах, нам жизненно необходимо развивать отношения союзничества и стратегического партнерства между Беларусью и Россией. Геополитический расклад объективно ставит перед нами задачу быть готовыми совместно реагировать на любые вызовы. Начата практическая реализация договора о гарантиях безопасности в рамках союзного государства.
В декабре заступил на боевое дежурство в Беларуси, как мы с вами и договаривались, ракетный комплекс «Орешник». Мы слаженно работаем во внешней политике. Подписание сегодня директивы о взаимной поддержке и сотрудничестве в области международного правосудия станет важным шагом по защите общих интересов, незыблемости международного права и его институтов. Но в фокусе внимания, как всегда, прежде всего, экономика. Глобальную торговую систему, к сожалению, сегодня блокируют. Гнут, ломают под себя путем введения заградительных пошлин, технологических, энергетических блокад, валютного давления, пиратства на логистических маршрутах. Одним странам не разрешают нефть экспортировать, другим импортировать. Стараются не разрешить. Если лидеров многополярного мира Китая и России еще хоть как-то опасаются, то на их союзников оказывается небывалое давление. Только в последние недели возьмите, к примеру, Венесуэла, Куба, Иран, наши общие партнеры, стали объектами грубейшего вмешательства, в первую очередь, через экономику. Поэтому технологический суверенитет, ставка на собственные ресурсы и компетенции, приоритет союзного продукта и защита общего рынка союзного государства – это те же самые рубежи безопасности, не менее важные, чем военные и внешнеполітичні. Євгеній, дозвольте до вас питання перше. Ось явно бачно на відео, що один з чиновників російських там ледь не засинає, а на другім кавалку, у фрагменті, який поспів поглядіти, бачно, що навіть сам Путін позіхає, так і пробує сховати, він так, не відкриваючи вуст, не позіхає. Ну, то есть, сумне споткання, невеселе, так? Особливо для нас, білорусів. Ось на вашу думку, ось після гэтых амаль 30 год інтеграції, так? А я пам'ятаю особисто весну Менську 96-го года, масові протести білорусів супроть початку гэтай інтеграції. Ось уже амаль 30 год, так? До чого яны Беларусь довели? Ось і про що свідчить ось гэты выступ Лукашенки? Ну, перш за ўсё, пра што сведчыць выступ і ўвогуле вось гэта агульная атмасфера у той зале, і не толькі, я думаю, у той зале. Мне таксама цяжка было сачыць за тым, што адбываецца на экране вось у гэтым сюжэціку. Адзінае, што я заўважыў памеры картак у Лукашэнкі, што паказвае, што яму даволі цяжка чытаць тэкст, а зноўку відавочна, што ўсе стараліся, каб ён не адарваўся ад таго, што яму напісалі на паперцы, бо мала ли што ён збаўтне. І вось наконт пытання незвароту і гэтых 30 год. Уласна кажучы, калі мы прыгадаем, колькі год ужо прайшло, 230, так, амаль, болей, з таго моманту, як адбыўся апошні падзел Рэчы Паспалітай, калі Беларусь трапіла ў склад расійскай імперыі. Вось гэта быў пункт незвароту. Ці, напрыклад, калі бальшавікі акупавалі Беларусь падчас грамадзянскай вайны, калі ў 21 годзе аддалі палову тэрыторыі Польшчы, гэта быў пункт незвароту. Ці, напрыклад, калі вось зноўку ў 96 годзе адбыліся гэтыя мерапрыемствы, так, якія вельмі балюча ударылі па беларусах, у тым ліку па мне, я быў вельмі далёка ад Беларусі ў гэты час, быў бессільны што-небудзь зрабіць, і вось у абсалютным адчаі быў. Вось я думаў, гэта пункт незвароту. Што паказала, што гэта не пункт незвароту? 1831 год, 1863 год, 1918 год і гэтак далей. Вось да весны 1996 году, калі я упэўнены, што беларускі народ паказаў, што ён ёсць суб'ектам, не ў 2020-м гэта адбылося, у 96-м упершыню гэта адбылося, калі беларускі народ абвесціў пра сваю суб'ектнасць. І вось я думаю, тыя масавыя дэманстрацыі, якія адбыліся ў весну 96-го году, што і ўвайшло ў гісторыю як весна 96-го. Вось гэта паўплывала на тое, што цяпер мы бачым толькі вось такія карцінкі, калі там штосьці мармычуць, чытаючы з паперкі, замест таго, каб аб'яднаць ужо даўно Беларусь і Расію ў адзіную дзяржаву без дадатку саюзная, а ўвайсці 6 абласцямі, так, як Путін на золку свайго прэзідэнцтва казаў,
І зноўку гэта не дало ўтварыць і адзінага войска пакуль. Тое, што бы было, канешне, для беларусаў катастрофай. Но ў любым выпадку там ніякая ядравая зброя, ніякія арэшнікі, і я думаю, нават ніякія аб'яднанні валютных сістэмаў і падатковых, што куды цяжэй, чым арэшнікі і ядравая зброя на тэрыторыі Беларусі, гэта не з'яўляецца кропкай незвароту, пакуль існуе беларуская нацыя. Вось беларуская нацыя, зноўку, гэта цудоўнае назіранне, якое я прачытаў у адной з маскоўскіх, заўважым, газетаў у 90-х гадах, якраз калі вось адбываліся гэтыя пратэсты ў Мінску. Там было написано так: Беларусь уваходзіла ў склад Расійскай імперыі, у склад Савецкага Саюзу, але, звяртала ўвагу гэтая маскоўская газета, праходзіць кожныя 30 год, вырастае новае пакаленне, адбываецца паўстанне вызвольнае. І вось пакуль беларусы нараджаюцца, пакуль яны нараджаюцца вось з гэтай беларускай ідэяй, беларускай ідэнтычнасцю, яны могуць не адразу да яе прыйсці. Вось пакуль гэта існуе, няма кропкі невозврату. Вось яна зноўку ўвесь час, скажем так, ставіцца пад пытанне, пакуль ёсць беларусы. А я назіраю таксама людзей, якія прыязджаюць у Беларусь, там нарадзіліся ў іншых месцах, но яны таксама пранікаюцца гэтай беларускай ідэяй, пранікаюцца беларускім патрыятызмам і глядзяць на будучыню Беларусі як на будучыню незалежнай суверэннай дэмакратычнай дзяржавы. Вось гэта стаіць мурам каменным на шляху да кропкі незвароту. Таму, уласна кажучы, так упарта у Беларусі ідзе змаганне з усім беларускім, і вось гэтыя ўсе байкі пра мягкую беларусізацыю, гэта, канешне, толькі ў фантазіях. Можна сабе ўявіць, што там любыя нейкія крокі, там пару словаў сказаных па-беларуску, гэта ўсё, мы ідзем да беларусізацыі. Не. Гэта ідзе мэтанакіраванае вынішчэнне беларускасці, але, як бачым, вось гэтыя 230 год не далі плёну пакуль. І я думаю, што і не дадуць. Таму аптымістычна. Так, спадарогіня, так, я зразумеў, што ваша шклянка, яна напалову поўная. Але ці шклянка з метра напалову пустая, у вайсковым сэнсе, мы пра гэта паразмаўляем яшчэ. Дарагія сябры, не переключайцеся, прасвет працягваецца. Мы паглядзім зараз сюжэт пра тое, як Лукашенка рыхтаваўся да візіту, так, і з чым ён паехаў у Маскву. Лукашенка прилетел в Москву подвесці вынікі двухгодкі саюзнай інтэграцыі. Пакуль прапаганда маскіруе ягоны фізічны стан і цвердзіць пра поспехі, за кулісамі дыктатару даводзіцца апраўдвацца перад Пуціным за кулуарныя гульні з Захадам. Колькі суверэнітэту каштуюць новыя кантракты і чаму за шчыльную працу на вайну Мінск так і не атрымаў таннага газу? Глядзіце далей. Борт Лукашенко приземляется в Москве. Як сыходзіць по трапе, пресс-служба давно не показывает. Выгляд и физичный стан мінскага диктатора маскируюць на монтажи. У аэропорце Лукашенко сустракаў Юрый Селиверстаў, ужо месяц як кіраўнік беларускай амбасады ў Расіі. Будучы раней міністрам фінансаў, Селиверстр адразу абазначыў для Крамля адпаведны кірунак супрацы. У дзень прыезду Лукашенко ён падмацаваў глебу на супольнай сустрэчы з кіраўніком адміністрацыі Лукашенко Дмітрыем Крутым і губернатарам Маскоўскай вобласці Андрэем Вараб'ёвым. З улікам санкцыяў, якія ўводзілі супраць нас ды супраць вас, на першы план выходзіць прамысловая кааперацыя. Нашая магчымасць разам вырабляць тое, што мы набывалі за мяжой. Гэта перспектыва і для бізнесу, і для жыхароў. Прамысловая кааперацыя ў так званай саюзнай дзяржаве па сутнасці і так ідзе поўнай хадою. 80% беларускіх прадпрыемстваў па замове Расіі вырабляюць прадукцыю для вайны супраць Украіны, сведчаць дадзеныя украінскай выведкі. Белпол называе 120 буйных прадпрыемстваў. Гэта не толькі выраб, але і пастаўкі ды рамонт кампанентаў ВПК. Аднак новая двухгадовая праграма інтэграцыі мае яшчэ больш наблізіць абодва рэжымы. Мы всегда были ориентированы на Россию. Там наше многое, если не все. Там наши ресурсы, там наш рынок. У Москву на паседжанні вышэйшага дзяржсавету саюзнай дзяржавы Лукашенко праводзілі ўсёй прапагандай. Высший госсовет, ВГС. СББА і СТВ напярэдадні візіту нагадалі словы Лукашэнкі, якія той казаў падчас сустрэчы з дзяржаўным сакратаром саюзнай дзяржавы России и Беларуси Сергеем Глазьевым. В России некоторые говорят, что кто-то пытается оторвать Беларусь от России.
Я не стану даже комментировать, скажу только одно. Нет той силы, которая сегодня способна оторвать Беларусь от России и Россию от Беларуси. Тады Лукашенко давялося апраўдвацца за імаверныя кулуарныя кантакты з захадам. Папрокі ў гэтым агучылі вуснамі расійскага МЗС і выведкі. Для параўнання вось на чым канцэнтравалася расійская прэса ў дзень прыезду Лукашэнкі ў Маскву. Цытата. Раней Зеленскі заявіў, што Лукашенко выбачыўся за СВА. Адсылка да інтэрв'ю Владзіміра Зеленскага выданню «Зеркала», у якім ён распавёў, сярод іншага, як на пачатку паўнавартаснага ўварвання Расіі ва ўкраіну паводзіў сябе Лукашенко. Маўляў, ён не кантраляваў сітуацыі. Гэта інтэрв'ю Лукашенко яшчэ не каментаваў, але не выключна, што і за яго давядзецца апраўдвацца. Паседжанне Дзяржаўнай рады саюзнай дзяржавы час падводзіць вынікі мінулай двухгодкі. Спіс асноўных тэмаў з 27 скарацілі да 7. Так, крок за кроком, павольна, незаўважна, і адразаюцца кавалкі беларускага суверэнітэта на карысць Расіі. І той факт, што цяперашняя сустрэча гэта не будзе нейкім надзвычайным кавалкам беларускага суверэнітэта, а такім, звычайным маленечкім мы пазбавімся крок за крокам. Можа, не надта моцна, можна так-то чуть-чуть, але гэта само па сабе не робіць ніяк лепш. Сам факт таго, што Лукашенко сваёй паглыбленай інтэграцыі ўсё больш заганяе Беларусь у пастку Расіі. Ад таго, што гэтая тэза не арыгінальная, яна не стала больш бяспечнай і лепшай для будучыні Беларусі. Самі саюзныя дзяржавы праходзяць кожныя 2 гады. Мінулым разам у 2024 годзе Пуцін асабіста прылятаў у Менск. За гэтыя 2 гады збольшага ва ўзаемнай супрацы нічога не змянілася. Хіба што рэжым стаў больш шчыльна працаваць на расійскую вайну супраць Украіны. Аднак чулівае для Лукашэнкі пытанне таннага газу гэтак і не вырашанае. А мы вяртаемся ў прасвет, дзе са мной на сувязі гісторык Евген Красулін, а ў студыі Зміцер Міцкевіч. Зміцер, да цябе пытанне. Вось гэтая заява Лукашэнкі на паседжанні саюзнай дзяржавы. Напружаная абстаноўка на заходніх рубежах. Гэта проста фармулёўка, ці гэта штосьці сур'ёзнае для беларусаў, на твою думку? І што яшчэ кінула сабе вочы вось у гэтай заяве? Падобна, што гэта ўжо не проста заявы, таму што, па-першае, гэта вельмі моцна адгукаецца з той рыторыкай, якую вядзе расійская прапаганда. Яны, прытым, не тое, што яны кажуць, што ўжо адкрыта нехта там іх там правакуе ці штосьці яшчэ. Яны адкрыта дэкларуюць сваё жаданне нанесці Европе стратэгічную паразу. І гэта цытата, гэта не то, што я зараз прыдумаў, гэта вось выказванне Сергея Караганова, галоўнага ідэолага Крымля, в адным са сваіх нядаўніх інтэрв'ю. Яны ўжо не хаваюць сваіх планаў. Па-другое, тут вельмі важная рэч, што Лукашенко агучыў. Гэтая дырэктыва аб взаемнай падтрымцы і супрацы ў галіне міжнароднага правасуддзя. Дык вось, гэта гаворка аб тым, што зараз Расійская Федэрацыя на поўным сур'ёзе вядзе падрыхтоўку прававой базы для інвазіі на краіны Балтыі. Напрыклад. Таму што яны кажуць аб тым, што вось там таксама прыцісняюцца правы рускамоўнага насельніцтва, гэта все рускія, яны размаўляюць па-расейску, значыць, гэта все наша. І яны хочуць гэтым всім, вось гэтым спамам заваліць міжнародныя інстытуцыі, у тым ліку міжнародныя суды, дзеля таго, каб, па-першае, перашкодзіць іх працы, па-другое, каб стварыць вось такія умовы для ўварвання ў краіны Балтыі. То бок яны хочуць, каб гэта выглядала нібыта з пункту гледжання міжнароднага права прымальна. Зноў жа, каб заручыцца падтрымкай сваіх саюзнікаў па ўсім свеце. І тут Лукашенко фактычна дэкларуе тое, што ягоная дыпламатыя таксама будзе ўдзельнічаць у гэтым всім працэсе. То бок гэта тая частка суверэнітэту, якую ён Расіі прадае. Евгения, до вас пытанне. Над Гомелем расійскія шахеды. Лукашенко ў Москве, а ў Беларусі заканчваецца ўжо 1,5 месяца, ідзе маштабная праверка баявой гатоўнасці. Так? Вось гэта рэпетыцыя мабілізацыі. Яна чаму мае служыць? Ці гэта рэальная падрыхтоўка да магчымага будучага адпрацоўка, так бы мовіць, так? Адкрыцця другога фронту на балтыйскім накірунку, то пра што вось Зміцер гаворыць, вы з гэтым згодныя ці не? Значит, тут можна заўважыць некалькі момантаў ва ўсёй гэтай гісторыі з заклікам у рэзервістаў да службы. Зноўку можна паглядзець на тое, як гэта праводзіцца, так, калі ўвечары дастаўляюць павесткі, зранку трэба ў ваенкамат ісці.
Заўважым, такая практыка была заўжды, яшчэ за савецкім часам я яе памятаю, калі прыходзілі нават уначы, прыносілі павесткі, бо і тады народ не асабліва жадаў ісці ў гэтыя партызаны гэтак званыя. І што цяпер вось чаго можна дамагчыся праз гэтыя зборы? Па-першае, гэта канешне адпрацоўка гэтых усіх механізмаў. Гэта першае, стандартнае зноўку стандартны занятак для войска яшчэ з савецкіх часоў. Па-другое, гэта раздзёргванне грамадства, канешне, гэта ўздзеянне на нервы грамадства, гэта, скажем так, прывучэнне грамадства да таго, што людзей могуць дзёрнуць у любы момант, і гэтыя людзі ўжо прывучаныя вось гэтымі зборамі, гэтымі выклікамі. Яны не будуць задаваць залішных пытанняў, збяруцца і пайдуць вось зноў думаючы, як у мінулы раз, яны прыйдуць на 18 гадзін у ваенкамаце падвіснуць, пойдуць да хаты ці паедуць там, не ведаю, на пару тыдняў пастраляць на полігон. Гэта, канешне, вельмі небяспечна таксама, бо гэта, скажем так, робіць рэсурс для тых, хто жадае распачаць вялікую вайну супраць Еўропы. Вось калі грамадства зробіцца такім прызвычайна паслухмяным, тады яго будзе прасцей запрагчы вось у гэтую справу. І тут, канешне, ад грамадства, ад паводзінаў грамадства вельмі шмат чаго залежыць. І зноўку я думаю, што па-ранейшаму, як і ў 20-м, як у 22-м годзе і пазжэй, няма даверу ні ў Лукашэнкі, ні ў Крамля да беларусаў, і няма даверу да беларускага войска. Адна справа генералітэт, які там можа і ўзнагароды прымаць, і расійскія сцяжкі там вешаць у сабе ў кабінетах. А іншая справа – гэта афіцеры, гэта шарагоўцы, якія далёка могуць не ўспрымаць усе гэтыя падрыхтоўкі, а тым болей вайну, як сваю справу. І тады Расія замест надзейнага хаця б тылу, я ўжо не кажу пра боездольныя часткі, атрымае вельмі сумнеўны рэгіён, дзе, скажем так, які немагчыма выкарыстоўваць эфектыўна для сваёй агрэсіі не толькі супраць Украіны, але і супраць еўрапейскіх краін. Так што тут зноўку ўсё будзе залежаць ад беларускага грамадства, наколькі яно будзе дэманстраваць, з кім яно, з якім варыянтам будучыні вось у складзе Расіі, там хоць у выглядзе саюзнай дзяржавы, хоць у 6 абласцях, ці ўсё ж такі яно хоча далучыцца, там, скажем, да еўрапейскай вось гэтай сям'і супольнай у выглядзе суверэннага, незалежнага, дэмакратычнага государства. Так, Зміцер, у нас заканчивается час, до тебе апошняе пытанне вось. А што калі вот так трошки інакш не банальна на гэту справу паглядзець? А што калі акажацца ў выніку праверкі, што беларускае войска не гатовае, і Лукашенко пра гэта заявіць: войска не гатовае. Ці не можа паслужыць яму, самому Лукашенку, гэта адмазкай ад Пуціна? Он скажа: ну вот мы б хацелі дапамагчы вам неяк, але не можам, у нас не гатова войска. Тут не хочуць, там заходнія агенты, разумееш, медыа працуюць. Не готовы. Мы не можем вам дапамагчы. Вось ці можа вот так вот схітрыць, як ты думаешь? Я думаю, что Лукашенко падобна сам разумее, што ягонае войска можа і не гатовы ўдзельнічаць в нейкіх сапраўды сур'ёзных аперацыях, акрамя, зразумела, некаторых падраздзяленняў, да, там сілаў спецыяльных аперацый, падобна нейкіх спецыяльных аддзелаў КДБ і гэтак далей. Але тут важна што? Расейцы самі добра інфармаваныя, на што здольнае войска Лукашэнкі і якая будзе рэакцыя ў беларускага грамадства. І таму падобна. Яны якраз і не разглядаюць магчымасць наўпроставага выкарыстання гэтага войска в пэўных аперацыях. Таму што, зноў жа, навошта? Ёсць куча іншых задач, якія ім можна даручыць. Паліцэйскія місіі, умоўна кажучы, лагістычная падтрымка і гэтак далей. Таму што... Зміцер, давай выяснім для гледачоў. Тое, што беларускае войска не гатовае і Лукашенко будзе увіліваць ад нейкага ўдзелу ў чымсьці, зусім не азначае, што расейцы не захочуць уцягнуць Беларусь. Конечно, просто выкарыстаць па-іншаму. То бок, зноў жа, яны не гатовыя прымаць удзел в баявых дзеяннях непасрэдна, но іх можна выкарыстаць для правядзення лагістычных аперацый, для правядзення, так бы мовіць, прапагандысцкіх аперацый. Умоўна кажучы, прыходзяць расейцы, да, а вось войска Лукашэнкі там прыходзіць гуманітарку людзям раздае там на камеру і гэтак далей. Такім чынам гэта будзе выглядаць. І таму падобна. Яны якраз
такім кірунку і працуюць, каб стварыць ну, вось такое ўражанне, да, і такія умовы для выкарыстання гэтага войска. Ну, але, канешне, яны таксама правяраюцца, яны таксама глядзяць, што ўвогуле з гэтай тэрыторыі можна ўзяць, як гэта можна выкарыстаць. Сябры, у нас заканчивается час на дискуссию. Со мной на сувязі був історик Євген Красулін, а у студії мой колега Дмитрий Мицкевич. Дякую, коллеги. А мы протягиваем просвет. У нас еще великий сюжет, який аналізує ситуацию с этой масштабной проверкой боевой готовности. Вечером позва, раніцай у военкомат. На Гарадзеншчыне мобилизационные ігрыші ператвараюцца ў реальную пагрозу. Пакуль войска кашмараць праверкамі і сумеснымі з Расіяй вучэннямі, у Менску ідзе бітва за вуха Лукашэнкі. Чаму дыктатар тэстуе лаяльнасць генералаў і як міністры Кубракоў і Хрэнін змагаюцца за статус галоўнага васала. Пакуль сілавікі дзеляць уплыў, Варшава ўжо рыхтуецца мініраваць межы. Ці мае Лукашенко права голасу ў галодных гульнях Кремля? Глядзіце у нашым сюжэце. З сярэдзіны лютага ў Беларусі масава рассылаюць позвы на ваенныя зборы, перадусім у Гарадзенскай вобласці, недалёка ад межаў НАТО. Паводле словаў мясцовых жыхароў, на зборы прызываюць на 1,5–2 месяцы. У рэжыме вечарам позва, раніцай военкамат. Што адбываецца і з чым звязаная такая раптоўнасць? Так вось тебе рэпетыцыя, што будзе, калі будзе мабілізацыя. Калі будзе мабілізацыя, ввогуле нікога не будуць кранаць. Ну, пытаць, ці дзеці, ці не. А гэта мабілізацыя пры подача расейца можа адбыцца ў любы момант. Так вось рэпетыцыя, калі ласка, паглядзіце, тут не да законаў. Улады Беларусі і раней выклікалі рэзервістаў, тлумачылі гэта паралельнымі вучэннямі НАТО. Аднак цяпер нават такой фармальнай падставы няма. Грамадства да нечага рыхтуюць. І адказ прыйшоў адтуль, дзе людзям у форме даўно ўжо не да законаў. Сейчас Беларусь находится на очень сложном этапе. Александр Лукашенко пытается втянуть нашу страну в войну. Во всех колониях Республики Беларусь сейчас происходят активные агитации людей, чтобы они шли воевать в будущем. Мы должны это предотвратить. Они хотят, чтобы мы воевали с Украиной прежде всего и, возможно, еще с Прибалтикой и Польшей. Пастаянныя праверкі баявой гатоўнасці вайсковых падраздзяленняў ускладняюцца тым, што Лукашенко абвяшчае іх асабіста, абмінаючы міністэрства абароны. Відавочна, што састарэлы дыктатар не давярае сваім сілавым ведомствам, але публічна гэта абвяргае. Наши белые не доверяет министру обороны, не доверяет Генштабу. Я всем доверяю. Но это внезапная проверка, которую проводит главнокомандующий. И я хочу посмотреть, а как в этой внезапной проверке будут действовать Генштаб и Минобороны. Віншуючы беларускіх вайскоўцаў з прафесійным святам, Лукашенко дадаў да бочкі мёду прыстойную порцыю дзёгцю, паставіўшы пад сумнеў кампетентнасць афіцэрскага складу. Я хочу, чтобы вы понимали, что в ближайшее время все люди в погонах будут проверены и сдадут экзамен на профессиональную пригодность. У нас достаточно для этого сил и средств. Прошу это воспринимать как должное. На фоне прэтэнзій галоўнакамандуючага да фізічнай формы вайскоўцаў доблесная беларуская міліцыя вырашыла прадэманстраваць, што ў іх з гэтым усё ў парадку. Дзень абароны айчыны нібыта і не іх свята, але міліцыянтам было важна паказаць, хто з'яўляецца самым уплывовым і найбольш лаяльным да Лукашэнкі сілавым ведомствам. Нами было принято решение провести марш-бросок с военнослужащими срочной службы внутренних войск. Внутренние войска – это особые войска. Они ежедневно несут службу по охране общественного порядка, рискуют жизнью, одним словом, выполняют боевую работу. Эти молодые парни стоят на защите закона нашей страны. Зрэшты, многія военныя эксперты бачаць у гэтай гульне ў жаўнёрыкаў хутчэй палітычны жэст, а не рэальную падрыхтоўку да вайны. Аднак кіраўніцтва суседніх з Беларусю дзяржавы ведае нешта, пра што аддае перавагу не казаць у голас. Шчыт-усход – гэта таксама магчымасць, якую мы атрымаем неўзабаве пасля выхаду з Атаўскай канвенцыі. Мы гатовыя замініраваць мяжу цягам 48 гадзін. Польскі міністр абароны таксама занепакоены тым, што часу на падрыхтоўку абароны застаецца ўсё менш. І стрэлка гадзінніка вядзе зваротны адлік. Гэта тое, з чым мы змагаемся з часам. Не толькі праціўнік вельмі небяспечны. Кожная гадзіна, кожная хвіліна, кожная секунда, кожны дзень не могуць быць змарнаваныя. Павышаная ўвага Лукашэнкі да праблем абараназдольнасці дзяржавы апошнім часам прымушае думаць, што сцэнар з зацягваннем Беларусі ў вайну цалкам можа стаць рэальнасцю. Невядома, хто будзе абвешчаны ворагам, і сам Лукашенко наўрад ці адкажа на гэта. Бо гэта галодны ігольнік Крамля, а беларускі дыктатар у іх
толькі марыянетка без права голасу. Дорогие сябры, гэта ўсё на сёння ў прасвеце. Для вас працавалі я, Сергей Пелеса, Дмітрий Міцкевіч і вся каманда аўтараў нашай праграмы. Бывайце і трымайцеся.